вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння мы вітаем у студыі юных, цікаўных, таленавітых і, вядома, удачлівых. Слова капітанам школьных каманд. Калі ласка, Дар'я. Добрый день. Добрый. Наша команда называется «Зорочки». Гэта Владимир, а гэта Марына. Мы ганарымся сваім горадам Добрушам, у якім ёсць мноства масточкаў і мастоў. Менавіта таму Добруш часта называюць маленькай Венецыяй Беларусі. Сёння з маленькай Венецыі Беларусі у нас госці. Дзякуй, Даша. Скажыце, калі ласка, вы вучыцеся ці працуеце? Вучымся у гімназіі горада Добруша. Выдатна. Дзякуй. Ну а цяпер давайте паслухаем Анастасію, капітана другой каманды. Наша каманда завецца «Беларусачкі». Гэта моя сяброўка Кацярына, а гэта Валерыя. Мы таксама з горада Добруша. Ён славіцца не толькі сваёй прыгажосцю, але і працавітымі людзьмі. У Добрушы, акрамя папяровай фабрыкі і фарфоравага завода, пачынае працаваць кардонная фабрыка. Гэта зусім новае прадпрыемства. Так. Дзякуй, Насця, за інфармацыю. Скажыце, калі ласка, а кім вы сябе бачыце ў будучыні? Напэўна, настаўнікам беларускай мовы і літаратуры. Дзякуй за такі цудоўны адказ. Ну што ж, і камандзе «Беларусачкі», і камандзе «Зорачкі» я, безумоўна, жадаю перамогі. Шаноўныя удзельнікі, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Мова продкаў нашых і нашчадкаў, шэпт дубровы, пчаліны звон, нам цябе ласкава і ашчадна спазнаваць аж надаскону дзён. Геннадзь Бураўкін. Вітаю вас, шаноўныя удзельнікі гульні віктарыны. Прывітанне і вам, паважаныя тэлегледачы, шчырыя прыхільнікі роднай мовы. Шчаслівы бачыць вас у студыі і ля экранаў тэлевізараў. Жадаю цудоўнага настрою, гульцам трапных адказаў, усім гонару за свае веды. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыры дзякуй вам, паважаны Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем каманды адказваюць на пытанне, ці праўда што. Варыянты адказу так ці не. Гэта своеасаблівая размінка, якая дапаможа кожнаму хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал і атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Ну, а няправільны адказ балаў не прынясе і гучаць ён будзе гэтак. Адказы каманды шукаюць па чарзе. Ну, а пачне тая тройка, якая беспамылкова адкажа. Ю, гэта зычная ці галосная літара. І першай была Даша. Слухаю, Даша. Мы лічым, што «е» – это зычны. Зычная літара. Дзякую, зычны гук, зычная літара. Дзякую, Даша, гэта правільны адказ. Вось і вырашыўся лёс таго, хто будзе пачынаць першым. Гэта каманда «Зорачкі». Калі ласка, шаноўныя зорачкі, вам першае пытанне. Ці праўда, што Міжнародны дзень роднай мовы адзначаецца ў студзені? Студзень. Лютае. Даша, дык якое рашэнне вы прынялі? Мы лічым, што Міжнародны дзень роднай мовы адзначаецца ў студзені. На жаль. Даша, ну цяпер вы ведаеце, што гэта дакладна не студзень, гэта люты. Міжнародны дзень роднай мовы адзначаецца 21 лютага. Ну што ж, нічога страшнага. Калі ласка, каманда «Беларусачкі», вам пытанне. Ці праўда, што паэму «Новая зямля» напісаў класік беларускай літаратуры Канстанцін Міцкевіч? Константин Міцкевіч, гэта голас? Вы ўжо параіліся? Так, Настя, я слухаю ваш адказ. Так ці не? Так, паэму «Новая зямля» напісаў класік беларускай літаратуры Константин Міцкевіч. Гэта правільны адказ. Дакладны, малайчынка, дзякую. Першыя 2 балы ў скарбонцы «Беларусачак». Ну што ж, дзякую, Владимир, за тое, што падтрымліваеце вашых сябровак. Ці праўда, што ў слове «дзённік» пішацца 1 літара «Н»? Не. Даша? Мы лічым, што ў слове «дзённік» пішацца 2 літары «Н». Значыць, ваш адказ так ці не? Не, не так. І гэта правильно.
правильны адказ. Выдатна, малайцы. Вось і ваша першая перамога. 2 балы ў вашу скарбонку. Калі ласка, беларусачкі, слухаем. Ці праўда, што пераважная большасць назоўнікаў са зборным значэннем машкара, лістотала, матча ужываецца толькі ў множным ліку? Настя, слухаю ваш адказ. Мы лічым, што гэта не так. Наш адказ не. А вось і ваша першая няўдача. Паважаныя зорачкі, пытанне вам. Ці праўда, што словы паасобку і разам сінонімы? Даша, дык якое ж рашэнне прымаеце? Мы лічым, што словы паасобку і разам не сінонімы, гэта антонімы. Гэта правільны адказ. Малайчына, малайчына. І апошняе пытанне для каманды беларусачкі. Ці праўда, што ў сказе недалёкая, а блізкая краіна толькі 4 словы? Далёка, блізка. Калі ласка, Настя, якое рашэнне прымаеце? Мы лічым, што гэта не так, таму што ў сказе «не блізкая, далёкая краіна» 5 слоў. 5 слоў, толькі сказ быў такі: недалёкая, а блізкая краіна. Але гэта не памылка, дзякую. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. Не паверыце, 4 і 4. Робім крок да наступнай гульні. Пазнаём. Слайд пытанні на чарзе. На роздум, шаноўныя, 5 секунд. У дапамогу падказка. Схема слова і 1 літара ў ёй. 2 балы за кожны правільны адказ. Пачынае каманда, капітан якой першым націсне на кнопку. Такім чынам, пачынаем. Першы слайд. І першай была Даша. Адкажа Марына. Мы лічым, што гэта палац. Беспамылкова, гэта Варанцоўскі палац. Дзякую. Ну што ж, наступны слайд, увага. І зноў Даша, зноў спрытная Даша. Хто на гэты раз будзе адказваць, Даша? Адкажа Владзімир. Мы лічым, што гэта гальштук. І гэта правільны адказ. Малайчына, Владзімир, дзяўчаты падтрымліваюць. Увага, наступны слайд. Мы лічым, што гэта кропка. Знак прыпынку, кропка, дзякую, малайчына. Увага на экран, наступны слайд. І вось урэшце наша Настачка націснула кнопку. Што ж гэта за такое на экране? Настя, хто адкажа? На гэтае пытанне адкажа Валерыя. Я лічу, што гэта авадзень. Вы маеце рацыю, Валерыя, малайчынка. Увага, капітаны, руку на кнопку. Наступны слайд. Даша, слухаю, вы былі першай. Хто? Адкажа Марына. Мы лічым, што гэта сумёт. Ваша праўда? Апошні слайд. І зноў Даша. Адкажу я, гэта абаранак. Дакладна. Малайчына. Выдатна. Каманды хутка справіліся з наступным заданнем і атрымалі свае балы. 14 і 6 на карысць каманды Зорачкі. Гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні, перакладаем. На трэцім этапе тэлевіктарыны удзельнікі будуць перакладаць словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Першымі за перамогу будуць спрачацца Валерыя і Уладзімир. Яны паспрабуюць перакласці словазлучэнне і сказ. Валерыя, Уладзімир, руку на кнопку. Известны калдун. І першай была Валерыя. Вядомы чарадзей. Малайчынка, Валерыя, выдатна. Руку з кнопкі раю не прыбіраць, таму што цяпер будзе сказ для вас. Это здание государственного цирка. Уладзімир быў першы. Гэта здание дзяржаўнага цырка. Уладзімир, на жаль, вы не пераклалі толькі адно слова. І, пэўна, ўжо ведаеце, якое. Ну, давайте спытаем у Валерыі. Гэта збудаванне дзяржаўнага цырка. І гэта правільны адказ. Збудаванне, будынак, малайчына. Капітаны,
Увага! Скажите, Даша, у якім класе вы вучыцеся? 11. 11, а Настя? 10. Ну, я думаю, што гэта не перашкодзіць. 1 год розніцы не перашкодзіць вам у вашым спаборніцтве. Увага! Словазлучэнне няпростае. Истощение почвы. І першая была Даша. Слухаю ваш варыянт. Спустошение почвы. Дашачка. Ну што ж, давайте у Насці спытаем, падхопіце гэтыя балы? Я лічу, што гэта спусташэнне грунту. Мы залічылі гэты адказ як правільны, але лепш усё ж такі сказаць спусташэнне глебы. Згодныя? Дякую вам, Настя. Шановные Настя и Даша, руку на кнопку. Вам следует обратиться в исполком. Настя была первая. Вам трэба звярнуцца ў раённы выканаўчы камітэт. Настя нават дадала слово раённы, хаця яго ў рускім адпаведніку не было. Мы залічылі, вядома. Вы маеце рацыю, малайчынка. Ну што ж, Кацярына і Марына, дзяўчаткі, вось заданне дык заданне. Маленькі щенок. Марына была першая. Маленькая шчаня. Выдатница. Сказ для вас. Что это за необычное сооружение? И зноў Марына першая. Што гэта за незвычайная пабудова? Яны ведаюць усё, малайчынка. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, пакуль усё ідзе добра. Са сказамі справіліся як мае быць, толькі ў словазлучэннях былі пэўныя неспадзяванкі. Напрыклад, слова «істощение» шматзначнае. Гэта і змардаванне, і знясіленне. А вось у дачыненні да глебы падыходзіць менавіта спусташэнне. А калдун, ён і вядзьмар, і вядзьмак, і чарадзей, і чараўнік. Ды ці мала яшчэ хто? Лепш не трапляйцеся яму на вочы. Жадаю вам поспеху у наступных конкурсах. Як заўсёды, шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслаў, за карысную інфармацыю і падводзім вынік гульні ў пераклад. 18-14 на карысць каманды Зорачкі. Ну а наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў, гэта вы, беларусачкі, але я вас запэўніваю, што гэтае становішча можна выправіць. Увага на экран. Слова «абярэмак». Які сэнс яно мае? Абярэмак гэта чырвоны дыванок пад ногі. Ноша, якую можна ўзяць і панесці, абхапіўшы рукамі. Прадмет на целе, як магічны сродак. Настачка, дык хто ж будзе прымаць рашэнне, што такое абярэмак? На гэтае пытанне адкажа Кацярына. Мы вырашылі, што абарэмак – гэта прадмет на целе як магічны сродак. Дзяўчаткі, вы ж чулі такое слово «абярог»? Чулі? Вось ён на целе як магічны сродак, а абярэмак гэта нешта іншае. Давайте спытаем у Дашы. Даша, якія меркаванні у вас ёсць? Мы вырашылі, што абярэмак – гэта ноша, якую можна ўзяць, панесці, абхапіўшы рукамі. Гэта дакладна! Абярэмак, сена, саломы узяў і панёс. Дзякую. Ну што ж, шановныя зорачкі, слова вам. Слова «драбок». Што гэта? Драбок гэта металічная пасудзіна з глыбокай накрыўкай. Капялюш за круглым верхам і вузкімі палямі. Крупінка якога-небудзь цвёрдага рэчыва. Ці лёгкім падалося гэтае пытанне камандзе Зорачкі, Даша? Так. Лёгкім падалося. Хто будзе адказваць? Паглядае на Марыну.
Не, адкажа Уладзімир. Мы лічым, што драбок гэта крупінка якога-небудзь цвёрдага рэчыва. Цудоўная інтуіцыя ў вас, Дар'я, малайчына. Дзякую. Наступнае слово для вас, дзяўчаткі-беларусачкі, макінтош. Макінтош – гэта кандытарскі выраб з яечных бялкоў, міндаля і цукру. Гэта ж спецыяліст по масажу. Легкое летнее паліто з непрамакальнай тканіны. Покуль спрэчкі невялікія ў камандзе беларусачкі, но спытаем у Насці, хто будзе адказваць. На гэта пытанне адкажу я. Мы лічым, што макінтош – гэта лёгкае летняе паліто з непрамакальнай тканіны. Малайчына, капітан каманды, выдатна. Наступнае слово для каманды Зорачкі. Нярэжка. Што гэта? Нярэжка – гэта круглатварая размалёваная лялька. Гэта традыцыйная рыбалоўная снасць. Рыба сямейства трасковых. Ну што, Даша, слухаю, хто? Нярэжка – гэта рыба сямейства трасковых. Дашачка, на жаль, не выкарысталі гэтую магчымасць. Цудоўная магчымасць падхапіць 2 балы ёсць у нашых беларусачак. Насця, хто? На гэта пытанне адкажа Кацярына. Нарэшка гэта круглатварая размалёваная лялька. Ну вось цяпер каманды ведаюць правільны адказ. Нярэжка – гэта традыцыйная рыбалоўная снасць. Дарэчы, яна была шырока распаўсюджана на Палессі, у тым ліку, пэўна, і ў Добруйскім раёне раней. Ну што ж, наступнае слово для вас, беларусачкі, дзеяслоў «ніцаваць». Ніцаваць гэта тужыць, маркоціцца па кім-небудзь. Пратыкаючы насаджваць мяса для смажання. Перашываць, робячы спод верхам. Настя, калі ласка, хто будзе адказваць? Лера. Лерачка, слухаем вас уважліва. Ніцаваць – гэта пратыкаючы насаджваць мяса для смажання. Так, дзяўчаткі, так, ёсць варыянты у каманды Зорачкі. Даша, што адкажаце? Мы лічым, што ніцаваць – гэта тужыць або маркоціцца па кім-небудзь. Ну што ж, вось і другое пытанне засталося пакуль што без адказу, аднак мы яго цяпер ведаем. Ніцаваць, перашываць, робячы спод верхам. У рускай мове ёсць слова «переліцываць». Наступны дзеяслоў для вас, шаноўныя зорачкі, прымгнуць. Размоўнае слово. Прымгнуць гэта праявіць строгасць у адносінах. Заснуць ненадоўга лёгкім сном. Не выкарыстаць чаго-небудзь з-за няўвагі. Даша, падрыхтаваліся. Так. Адкажа Уладзімир. Мы лічым, што слова «прымгнуць» – гэта правіць строгасць у адносінах. І зноў мы чуем гук няправільнага адказу. Насця, ці ёсць у вас варыянты? У нас ёсць адказ. Мы лічым, што прымгнуць – гэта заснуць ненадоўга лёгкім сном. Скажите, калі ласка, Настя, дзякую за апладысменты. Скажите, калі ласка, Настя, а хто ж даў правільны адказ? Хто ведаў? Паглядзела на Катю? Відаць, менавіта яе версія была першай. Дзякую, Кацярына, вам. Малайцы. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды беларусачкі 19 балаў. Каманда Зорачкі ў лідарах, у яе 23 балы. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу, ўжываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды.
Першым канверт з фразеалагізмам адкрывае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Настачка, гэта вы. Зараз вы ўбачыце 6 канвертаў. Настя, які выбіраеце? Трэці канверт. Калі ласка, адкрыйце нам 3-й канверт. Лічыць варон. Лічыць варон. Запомніце свой фразеалагізм. Шаноўная Дар'я, толькі 5 канвертаў засталося. Любы, акрамя 3-го, можа быць вашым. 5. 5-й канверт, калі ласка. Ва ўсе лапаткі. Знаёмы фразеалагізм? Так. Знаёмы, кіўнулі галавой. Шаноўныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы і паслухайце, што вам трэба зрабіць. Гэты конкурс цягнецца ўсяго 30 секунд. За гэты час вы падрыхтуеце 3 адказы. Растлумачыце сэнс фразеалагізма, складзяце з ім сказ і падбераце сінонімы з беларускай мовы або адпаведнікі з рускай. 1 на выбар. Усё зразумела? Працуйце. Настя, менавіта каманда беларусачкі адкрывала свой першы канверт. Гэта быў канверт нумар 3, так? У ім быў фразеалагізм. Лічыць варон. Што ён абазначае? Мы думаем, што гэта быць няўважлівым. І гэта правільны адказ. Малайчынка, 3 балы ў сваю скарбонку. Дзякуй вам, зорачкі. Падтрымліваюць вас. Самі сябе падтрымайце. Малайцы. Першыя 3 балы ў вашу скарбонку. Я толькі дадам, што гэты фразеалагізм шматзначны. Ён абазначае і праяўляць няўважлівасць, рассеянасць і траціць час упустую, гультайнічаць. А таксама ёсць яшчэ адно значэнне – марудзячы прапускаць зручны момант. 3 балы ў вашай скарбонцы. Сказ хто будзе ў прыклад прыводзіць? Кацярына. Каця, калі ласка, ваш сказ. На уроку Кастусь лічыў варон. Дзякую, залічылі яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Скажыце, Каця, ці шмат такіх кастусёў у вашым класе? Ну, немного. Прызнаемся, ёсць такія. Ёсць. Ну што ж, і апошняе, я разумею, што Валерыя прывядзе ў прыклад сінонімы ці адпаведнікі, калі ласка. Мы лічым адпаведнік з рускай мовы считать ворон, Так. а яшчэ са значэннем гультаяваць, біць баклушы. Біць баклушы. Поўны адказ. Малайцы, беларусачкі. Дзякуй вам, Валерыя. Беларусы скажуць лавіць мух, біць лынды, а расіяне лавіць варон і біць баклушы. Дзякую. Максімальную колькасць балаў, 9 балаў, зарабілі ў гэтым конкурсе. Апладысменты. Ну што ж, будзем слухаць, я так разумею, Дашу. Наш фразеалагізм ва ўсе лапаткі. Мы лічым, што гэты фразеалагізм мае сэнс хутка. Вельмі хутка. Што рабіць? Бегчы. Бегчы, малайчынка, вядома, 3 балы. А яшчэ, дарэчы, ёсць адно значэнне. З вялікім напружаннем нешта рабіць. Хутка, з вялікім напружаннем. Малайчынка. Хто сказ будзе ў прыклад прыводзіць? Прыводзе прыклад Марына. Марына, калі ласка. Міхась бег ва ўсе лапаткі ад ваўкоў. Ну так, ад ваўкоў толькі так бегчы, вядома, дзякую. Яшчэ 3 балы. І Уладзімір урэшце сінонімы, адпаведнікі. Синоним «пятки сверкают». Выдатны адпаведнік з рускай мовы. Беларусы скажуць без аглядкі, высалапіўшы язык на злом галавы, а расіяне ему адказ со всех ног, во весь дух, из последних сил. Дзякую, малайцы. Пакуль рэдактары падлічваюць агульныя балы, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, вы, як і заўсёды, малайцы. Варон не лічылі, а нештачка рабілі, добра гулялі, трапна казалі.
Дарэчы, выраз «лічыць варон» мае ажно 4 значэнні, а таму і шмат цікавых сінонімаў. Разяўляць рот, біць байды, лынды, тылылы, пляваць у столь, сабакам сена касіць і шмат іншых. Тое ж можна казаць і пра выраз «ва ўсе лапаткі», які, дарэчы, ужо не раз трапляўся гульцам нашай віктарыны, толькі ў іншых варыянтах і адпаведніках. Жадаю вам поспеху ў апошнім конкурсе. Шчыры дзякуй вам, паважаны Святаслаў. На рахунку каманд 32 і 28 ачкоў. Ну, а мы пераходзім да апошняга этапу «Цытуем». Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Ну а пачынае каманда, што пакуль мае меншую колькасць балаў. Гэта каманда беларусачкі. Дзяўчаткі, для вас музычнае заданне. Увага на экран. Вам трэба працягнуць радок. Каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Разумею цяпер, чаму звыраю. Заўсміхаліся мае дзяўчаткі, заўсміхаліся беларусачкі. Насця, ведаеце? Так. Ведаеце, спяваць будзеце? Не. Не? Чытаць будзеце? Да. Хто гэта будзе рабіць? Я, каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць. Разумее тады, чаму з выраю жураўлі на палесе ляцяць. Апладысменты, вядома! Малайчынка, гэта вядома, 3 балы. Ну а калі, дзяўчаты, вы назавяце яшчэ і песню, то яшчэ 3 балы ў скарбонку пакладзяце. Жураўлі на палесе ляцяць. Выдатна, малайчына! Словы Алеся Ставера, а музыка Ігора Лучанка. Ну а спяваў Пётр Елфімаў. Так? Малайцы. Музычнае заданне для каманды «Зорачкі». Увага! Ой, лявоніха, лявоніха моя, спамяну цябе ласкавым словам я. Чорны пух твоих загнутых брывянят, вочы яркие, вясёлый погляд. Спамяну твою рукавую постать, спамяну, як ты умела целовать, спамяну цябе ласкавым словам я. Даша? Ах, лявоніха, лявоніха моя. І не ведалі, здагадаліся, так? Малайцы. Скажыце, калі ласка, як жа называецца гэтая песня? Лявоніха. Гэтая песня менавіта так і называецца «Лявоніха». Я дадам. Музыка Владимира Мулявіна. Ну, а словы напісаў, дарэчы, Максим Богданович. Хто выконваў, ведаеце? Дзяржаўны ансамбль «Песняры». Малайцы. Паэтычнае заданне, дзяўчаткі, для вас, шаноўныя беларусачкі. Я ў мастацкім агародзе толькі марная трава, а якая смех ды і годзе. Я бачу, што вельмі прыемна усміхаюцца беларусачкі. Пэўна, у іх ёсць ужо адказ. Насця, хто будзе чытаць? Я ў мастацкім агародзе толькі марная трава. А якая? Смех ды годзе. Я пякучка крапіва. Выдатны адказ, выдатны! Дзяўчаты, яшчэ парайцеся, калі ласка, скажыце, як называецца гэты верш і хто яго напісаў. Кандрат Крапіва. Гэты твор напісаў Кандрат Крапіва, а сам твор называецца «Пякучка крапіва». І сам твор называецца «Крапіва». 9 балаў у гэтым конкурсе зарабіла каманда беларусачкі. Малайчынкі. Шаноўныя зорачкі, вам заданне. Ці плачу я, ці пяю, ці размаўляю з матуляю, песню сваю, мову сваю. Я штосьці там пішуць, штосьці... Ну, мне складваецца такое ўражанне, што ведаюць. А давайте спытаем. Даша, ці ёсць у вас адказ? Як працягнуць гэты радок? У нас ёсць адказ, адкажа Марына. Ці плачу я, ці пяю, ці размаўляю з матуляю, песню сваю, мову сваю, я да грудзей прытульваю. Гэта правільны адказ. Вы разумніца, Марыначка, малайчына! Каманда «Зорачкі». Трэба даць назву верша
і аўтара, калі ласка. Мы лічым, што назва гэтага твора родная мова. Гэта правільны адказ. Вы паклалі ў сваю скарбонку яшчэ 3 балы. Малайчына! Ну, а калі яшчэ і аўтара назавяце? Паспрабуй адказаць Марына. Мы лічым, што гэта Максім Богданович. Не, Марыначка, гэта не так. Гэта не Максім Богданович. А давайте спытаем у дзяўчат з каманды беларусачкі. Адкажу я, напэўна, гэта Анатоль Вярцінскі. Не, гэта не Анатоль Вярцінскі, дзяўчаты. Хлопцы, гэта Пімен Панченка. Вы гэта ведаеце, вядома. Ну, проста хваляванне не дазволіла знайсці гэты правільны адказ. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда «Зорачкі», у іх 44 балы. Ну, а беларусачкі набралі толькі на 1 бал менш, 43 балы. Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.